Хайді, дзяўчынка Альпаў. Вітер свіща, а чому? Так здалёку чую гук його. Ну а воблички чому? Бо чекають з позірку майго. Ах, розкажи мені, дядуля, ах, розкажи мені, дядуля, розкажи це мені кідриких виких гор. Ла-ла-ла, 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 Да гары Альмы. Вітаю, Хайді. Скажи, малая, що ти тут робиш одна так рано? Чекаю свою теточку. Тетку Дет? Добрый день, спадар Томас. Вітаю. Куди зрання собралися? У Дёрфлі. А ви? А я до Майнфільда. Може, тады подвезете нас? Вядома, подвязу. Добра. Хайді, загарніся ў хустачку. Ну вось. Горача. Ведаю, затое так ты яе не згубіш, правда? Сядай. Но! Ясно як. Значится, едешь у Альпы, каб аддаць Хайді ейнаму деду, га? Я не хачу, але выбару няма. Я знайшла добрую працу, але не магу ўзяць з сабою малую дзяўчынку, разумееце? Хайді 5 гадоў. Яе мама і тата памерлі, калі ёй быў толькі годзік. Хайді засталася адна, але ўрэшце яе забрала цётка Дет, каб выхоўваць самой. Але яна была часта на працы і пакідала Хайді на іншых. Так дзяўчынка і вяла сваё самотнае жыццё.
Хайді! Хайді, що ти там робиш? Хочеш тут застаться? Ну вось, приїхали. Дякую, вялікі. Хайді, ходім. Бывайте, спадар Томас. Бережи себе, Хайді. Бядачка, усё жыццё з месца на месца. Давай, Хайді, йди хутчэй. Хайді, нам треба спяшацца. Хайді, ну хутчэй. Стамілася, Хайді. Мне горача. Нам засталося крыху. Глядзі, гэта Дзёрфлі, вёска, у якой ты нарадзілася. Я тут нарадзілася? Чуеш, гэта звон у царкве. Ну, хадзем. Ці гэта не Дэд? Добрага дня. Не зойдзеш у госці? Не магу, я спяшаюся. О, дык гэта ж Дэд! Як маешся? Я чула, ты працуеш у лазнях Бадрагац. Як ты там? Парадак. А хто? Гэтая дзяўчынка. Твая дачушка? Вядома, не. Гэта Хайді. Хайді? Помніш маю сястру Адельхайд, ейная дачка? О, Дэд! Вітаю. А хто яна? Гэта Хайді, дачка Адельхайд. Вох, гэта мальгавінка? Якая ты мілая! Прыехалі адведаць магілу? Я вырашыла аддаць яе дзядзьку Альму. Дзядзьку Альму? Не-не, навошта аддаваць яе дзядзьку Альму? Я знайшла добрую працу ў Франкфурце. Але не магу ўзяць яе з сабою. Не, пачакай. Не пужай ты мяне так. Дэд, гэта праўда? Так. Паслухай, ты, пэўна, жартуеш. Нельга весці яе да дзядзькі Альма. Ты так не лічыш? Не, я згодна. Ён ненармальны стары з зарослым касматай барадою тварам. Так і ёсць. О, Дэд! Я спяшаюся, не магу затрымлівацца. Бедная дзяўчынка. Дэд сама не разумее, што робіць. Вар'яцтва! Але чаму? Дзядзька Альм ёй родны дзед. Але ён не падобны да нас. Хіба ж гэта не так? Ён ніколі не ходзіць да царквы. А зімою ўвогуле сваю гару не пакідае. Ён страшны чалавек. Я б напужалася, калі б ішла адна і сустрэла яго. Напэўна, б уцякла.
Што гэта за хлопчык? Ой, да ты ўся ў поце, а цяпер запэцканая. Паглядзі на мяне. Дэд! Дэд, гэта ты? Гэта вельмі несправядліва. Пастаў сябе на месца Хайдзі. Апроч таго, ён і сам адправіць вас назад. Даруй за былое. Снежка! Снежка! Яе зовут Снежкой. Яна твоя? Не моя! Усё добра. Чакай! Гэй, гэта ўсё твае козачкі? Чужие! Але, Дэд, паслухай, сама ведаеш, якім чалавекам ён быў. Мінулае застаецца ў мінулым. А дзе Хайдзі? А, вунь яна! Пітер за ёй прыглядзіць, не трэба хвалявацца. Хайдзі ўжо і сама дарослая. Ёй неяк трэба будзе жыць са старым. Але шансаў мала, што яна ўправіцца з такім старым, як дзядзька Альм. Голасна я б такога не сказала, але кажуць, што ён забіў кагосьці, калі быў малады. Ну, а воблачки чому? Ви чекають з позірком майго. Чекай! Розкажи мені, дядуля, ах, розкажи мені, дядуля, розкажи це мені, кідрики, хвойки гор. Лай-ла-лай-ла-ла, а ти чому увечері рожовим став, б'ютяміць не могу, хто вітрик і куди сховав? Ах, розкажи мені, дядуля, ах, розкажи мені, дядуля, розкажи це мені, кідрики, хвойки гор. Ла-ла-ла,
вяршыню? До дядулевой хаты! Да хаты дядькі Альма? Дядьки? У вёсцы ўсе яго так называюць. Дивно так його звать! Табе смешна? А не страшна? Чого? Чаго? Ну, добра. А куди ти вядеш козачок? На вяршыню гары. Навошта? Каб паелі смачнай траўкі. Глядзі, тая коза моя. Пітер, гэта твой дом. Мой. Ужо позна. Дядька будзе сварыцца. Я пайшоў. Пітару 11 гадоў. Ягоны нябожчык бацька таксама быў пастухом. Улетку Пітер кожны дзень пасвіць козачак і сам за імі прыглядае. Добра, цяпер мне туды. Не хачу табе дакучаць, але раю перагледзець сваё рашэнне. Убачымся. Тётачка! Хайдзі, дзе тваё адзенне? Ты здурнела ці што? Хадзі і хутка збяры свае рэчы. Яны мне не патрэбны, тут цёпла. Што ты кажаш? О, ведаю. Пітер, можаш іх нам прынесці? Я пазнюся. А паглядзі, што ты за гэта атрымаеш. Аддасці мне? Так, аддам, калі прынясеш мне рэчы. Ужо бягу. І я! Не, ты стой тут. Вось. Ого, а ти хуткі. Гэта дзядулева хата. Доброго вам дня, дядуля! Добрый день, дядуля! І што гэта мае значыць? Добрый дзень, дзядзька. Гэта дзяўчынка, ваша ўнучка Хайдзі. Напэўна, вы яе не пазнаеце. Апошні раз вы бачыліся, калі ёй быў толькі годзік. Гэй, Пітер! Ты спазніўся! Не бадзяйся, хутка адвядзі сваіх коз, а маіх таксама. І я пайду. Не, Хайдзі, не пойдзеш. І навошта ты яе да мяне прывяла? Я хачу, каб яна засталася з вамі. Дзядзька, за гэтыя 4 гады я ўжо выканала свой абавязак. Час цяпер вам выканаць свой. Ясна. Але калі ты так і зробіш, а малеча разравецца і пабяжыць за табой, што мне тады з ёю рабіць? Яна надта малая. Гэта ўжо вашы турботы, дзядзька. Гаворыш як эгаістка. Эгаістка? Тады і я выкажу, што думаю. Калі яна яшчэ немаўляткам засталася адна, я клапацілася пра яе быццам родная маці. І ніхто ў цэлым свеце не падказаў мне і не дапамог. А цяпер мне трэба ўладкаваць свой уласны дабрабыт. Таму настала ваша чарга.
выхоўваць дзіця. Хайдзі, дачка вашага сына. Калі не ведаеце, як гэта зрабіць, рабіце, як захочаце. Цяпер вы адказваеце за тое, што з ёй будзе. Але, вядома, вас такія рэчы не турбуюць. Ідзі адсюль. Я выслухаў досыць. Ідзі зараз жа, ты чуеш? Чуеш? І каб я цябе больш ніколі не бачыў. О, Хайдзі. Ты разумееш? Ад гэтага часу ты будзеш жыць тут. Беражы сябе. Бывай, тётачка! Ну и что ты думаешь тут рабіць? Дзядуля быў падобны чалавекам вельмі складаным. Хайдзі засталася адна з дзедам у хацінцы на гары Альме. Цікава, што з ёй будзе далей? Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзенштольц. Аўтар перакладу Ксенія Капіца. Рэдактар тэксту Леў Глушыцкі. Глядзі, як дзіця мальгавачка бяжыць, пара казлянятак жвава скача ўслед. Над галовамі сонца свае промні лье. Калі раптам пачуеш малых ножак тупаць, што блізіцца, адсунься і сачы. Глядзі, да цябе мальгавачка бяжыць. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла.